Каю! Усім доброго вечора, з вами Мікі Маус. Команди виходять на поле, і само паветра напальваецца. Ён маневруе. О, гэта фол! Пераход мяча. Ён скача до кошыка. Добра, далей. Лева-права, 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 наверсе. Удары, мяч летить у кошык. 2-4, 16, 16 баллов. Так, спыняйцеся, хлопцы. А як наконт справядлівай гульні? Пра што гэта ты, Мік? Пра паважлівае стаўленне да ўсіх гульцоў. Не? А падыміце рукі, хто мяне не разумее. Тады пакажу. На самом світанні цывілізацыі людзі ўжо гулялі ў гульні, дзе дух саперніцтва падганяў гульцоў да перамогі. Пакуль адзін не станавіўся чэмпіёнам. Тады з'явіліся ідэі справядлівасці ў спорце. Напрыклад, павагі. Ветлівасці. І каманднай працы. Ура! А як наконт несправядлівай гульні? О, не-не-не-не-не-не. Па гэтай сцежцы вам прайсці не захочацца. Гэта прамахлярства. Непавагу да правілаў. І пазёрства. Жахліва, так? Чакайце, не! Вам гэта не павінна падабацца! Гэта несправядлівая гульня! А вам патрэбна справядлівая! Вы ж не будзеце, як вон ён! Таму што здарыцца так! Бачылі? Ніхто не любіць спартоўцаў, якія махлююць ды падманваюць. Але калі ставіцца з павагай да іншых гульцоў, будзеш узнагароджаны. Бачылі? А што думаеце? Паспрабуйце! Ха-ха! Вось гэта справядлівая гульня! Спартоўцы? О, ужо досыць. А зараз гэта вельмі добра, але, можа, вернемся да гульні. Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музеюме Івана Луцкевіча, Міхаілу Анфімаву, Алесі Мірону Савановічам, сям'і Хольцапфель Варажун, беларускаму аб'яднанню «Разам ЭФАУ», Лявону Спірыдонаву, Сергею Адзянцу, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Подпишись на канал!